У лесе за вёскай Капланы знаходзіцца балота, якое ў народзе называлі маргойскія штаны. Кажуць, што ў далёкія часы вяскоўцы, трапіўшы да гэтага балота з цяжкасцю, ды не маглі яго абмінуць. Даводзілася блукаць доўга. Нехта адзін з цікаўных вырашыў замаляваць памеры таго балота, каб у далейшым ведаць, як яго абыходзіць. Калі ж малюнак быў зроблены, на ім атрымаўся выгляд звычайных штаноў, а паколькі даўней цямлю вымяралі моргамі, дадзеную балоцістасць і празвалі маргойскія штаны. Пра таго чалавека, які доўга не вяртаўся з лесу, казалі, што патрапіў, пэўна, у штаны, ды вылезці з іх не можа.